Галоўная падзея тыдня – гэта саміт Еўразійскага эканамічнага саюзу, які проходил у Менску. Протоколу мне поручено выступить первому не потому, что я тут самый опытный и прочее, а потому что, как у нас принято, мероприятие проходит на территории Беларуси. Белорусы председательствуют в нашем союзе, поэтому, как всегда, главе государства приходится и начинать, и заканчивать мероприятие. Справа ў тым, што паводле статуту Еўразійскага саюзу сустрэчы кіраўнікоў дзяржаў-чальцоў гэтага саюзу адбываюцца не радзей раз на год і адбываецца ў той краіне, якая старшынюе. Гэтым годам старшынюе Беларусь, таму і ўсе мерапрыемствы праводзяцца ў беларускай сталіцы. А 4 года таму з'явілася новая традыцыя, паводле якой адначасова з самітам праводзіцца яшчэ так званы Еўразійскі эканамічны форум. Гэта такое мерапрыемства, дзе збіраецца вялікая колькасць чыноўнікаў і разважаюць пра тое, як добра працуе эканамічны саюз. Я сегодня вместе с государствами-партнерами. Это 5-я часть населения мира и самое большое объединение по площади, по территории. Все гэта сумясцілася ў Менску, прыехалі і замежныя госці. І тут Лукашенко па праву гаспадара выступаў першым і на Еўразійскім форуме, і на саміце Еўразійскага саюза ў вузкім коле, і потым у пашыраным фармаце, у якім удзельнічалі ўжо кіраўнікі дэлегацый тых краін, якія прыехалі на гэта мерапрыемства, але не з'яўляюцца краінамі-чальцамі гэтага саюзу. А што тут варта сказаць пра сам змест мерапрыемства? Зноў жа, паводле традыцыі, на такіх мерапрыемствах, як правіла, рэдка абмяркоўваюць нейкія сур'ёзныя праблемы. Публічна ва ўсякім разе. У публічных выступах яны кажуць, як усё добра, як усё цудоўна, якія вялізныя поспехі у Еўразійскім эканамічным саюзе. І кажуць пра велізарныя перспектывы, пра тое, што трэба павысіць, паглыбіць, пашырыць і палепшыць усё. І трошкі пра недахопы. Вось Лукашенко, калі разважаў пра лёс, пра перспектывы Еўразійскага эканамічнага саюзу, заўважыў, што доля краін у сусветным валавым унутраным прадукце складае 4%. То бок доля ўсіх краін чальцоў Еўразійскага саюза, включая Россию. Но успокаиваться на достигнутом ни в коем случае нельзя. Ведь при всем этом валовый внутренний продукт нашего союза составляет всего лишь порядка 4% структуры мирового. Ці шмат гэта? Для прыклада, валавы ўнутраны прадукт аднаго амерыканскага штата Каліфорнія – это прыкладна таксама 4% сусветнага валавога ўнутранага прадукта. Вот такія маштабы. А яшчэ Лукашенко заклікаў цясней інтэгравацца, папракаў нейкіх ананімных кіраўнікоў, якія глядзяць некі ў бок ад Еўразійскага саюза, шукаюць іншых партнераў. Лукашенко казаў, што нігдзе нас не чакаюць, мы тут павінны аб'ядноўвацца на постсоветской просторе. Если кто-то с постсоветского пространства, это касается экономики, из нас думает, что можно где-то проскочить отдельно, какую-то выгоду поиметь сегодня, заблуждаются. Нам ни в коем случае нельзя потерять доставшийся нам и еще оставшийся от Советского Союза единый рынок. Те производства, которые мы сегодня имеем, высокотехнологичные. На примере России мы видим, когда побежал Запад, с большим трудом, но Россия пытается и многое сделать в этом плане, реанимировать свои производства, которые были достаточно высоком уровне в Советском Союзе. Даже в автомобилестроении. Возьмите «Лада», «Москвич», «Жигули», как мы называем.
называли, ну, есть нормальные автомобили. Ну, может, пока не Мерседес, но хорошие автомобили. Ну, вельмі цікава, што не прыехаў прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашынян, не прыехаў з-за асабістага канфлікта з Лукашенко. Таму што ён лічыць, што Лукашенко ў канфлікце Арменіі з Азербайджанам падтрымоўваў Азербайджан. Таксама вельмі яскравы паказнік, які кажа пра тыя працэсы, якія адбываюцца ў Еўразійскім саюзе. Можна таксама сказаць, што Лукашенко скарыстаўся гэтым самітам дзеля сустрэчы з кіраўнікамі тых дзяржаў, якія прыехалі, ці за кіраўнікамі дэлегацый. Сустракаўся з лідарамі постсавецкай прасторы, ну, але гэта руціна. Таксама Лукашенко паспеў сустрэцца з прэзідэнтам Кубы, з прэм'ерам М'янмы і іншымі прадстаўнікамі дэлегацый. Але тут вось, можа, такая добрая ілюстрацыя. Падчас сустрэчы з прэзідэнтам Кубы Лукашенко, як звычайна, казаў, што вось палітычныя адносіны добрыя, сяброўскія, а эканомікі, скажем так, вельмі мала, амаль няма. Бо гандлёвы абарот у памеры трохі больш, чым 10 мільёнаў даляраў, гэта ўвогуле мізер, гэта нішто. А чаму такі гандлёвы абарот? Прычына вельмі простая. Куба бедная краіна, ёй няма чым плаціць за беларускі экспарт, за пастаўку беларускай тэхнікі там і так далей. Ну і таму пачалі прыдумляць разныя схемы кшталту лізінга, кшталту крэдытаў. Ну, напрыклад, Банк развіцця Беларусі дае Кубе крэдыты, каб за гэтыя беларускія крэдыты Куба купляла ж беларускую прадукцыю. Ну, а калі гэтыя крэдыты будуць вернуты, невядома, ці ўвогуле яны будуць вернуты. Вось такі гандаль, такі бізнес у Беларусі з краінамі глобальнага поўдню. Важна заўважыць, што не адбылася двухбаковая сустрэча, двухбаковыя перамовы паміж Владзімірам Пуціным і Александрам Лукашэнкам, што таксама вельмі паказальна. Але як Лукашенко не імкнуўся, выкарыстоўваючы статус гаспадара форуму, іграць першую скрыпку, давесці гэту лінію да канца не ўдалося. Напрыканцы Владзімір Пуцін паказаў, хто ў хаце гаспадар. Наўпрост у дварцы незалежнасці ён правёў прэсавую канферэнцыю нібыта па выніках саміту, але гаварыў там пра свае справы, вонкавую палітыку Расіі, адносіны з Захадам, США, Украіны. То бок, у чым парадокс? Лагічна было б, каб да журналістаў выйшлі прэзідэнты ўсіх краін чальцоў Еўразійскага саюзу дзеля падвядзення вынікаў саміту. А калі ўжо эканомілі час, то зноў жа, паводле пратаколу і палітэсу, падвесці высновы павінен быў бы гаспадар саміту. Ён жа старшынствуючы цяпер у саюзе, то бок Лукашенко. Але не, Пуцін усіх адхіліў і ў беларускім дварцы незалежнасці павёў сябе як паўнаўладны гаспадар. Ён правёў у рэзідэнцыі Лукашэнкі прэсавую канферэнцыю нават без прысутнасці апошняга. І гэты сюжэт вельмі паказальны. Два словы пра апазіцыю. Вызваленне з турмы Сергея Ціхановскага выклікала пэўны ажыятаж у беларускіх апазіцыйных колах замежжа. Былі такія кругі па вадзе, такі імпульс дзеля дыскусій наконт некай новай стратэгіі, тактыкі апазіцыі. Вось, ну, пакуль што мы можам сказаць, што вось гэтыя дыскусіі і гэты імпульс, наколькі ён будзе доўгі, наколькі ён будзе моцны, цяжка сёння сказаць. Ва ўсякім разе, некае ажыўленне ў колах беларускай апазіцыі гэта выклікала.